Деловая кемлівасць або маштабны перапродаж крадзенага. Раней на нашым сайце belarusfiles.org беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з партнёрамі апублікаваў доказы таго, як расійскія кампаніі прадаюць аграпрадукцыю з новаакупаваных тэрыторый Украіны ў Еўропу і Азію. Сёння ж мы ўпершыню раскажам і дакажам, што захопленае збожжа прадаюць і у Беларусі. З гэтага расследавання вы даведаецеся, хто атрымлівае асноўныя прыбыткі ад такой схемы. Украінскія фермеры, якія засталіся на тэрыторыях падкантрольных Расіі, ці ж абраныя дзялкі, звязаныя з асяроддзем Рамзана Кадырова, партыі «Адзіная Расія» і іх беларускімі партнёрамі. Журналісты БРЦ пры падтрымцы супольнасці украінскіх хакераў Кіборг і беларускіх кіберпартызанаў усталявалі аб'ёмы, месцы адгрузкі і рэальных выгадаатрымальнікаў. Итак, прышпільвайцеся і паехалі па сцежцы захопленага збожжа. Херсонская вобласць Украіны. Рэгіён з павышанай урадлівасцю глебы, радзіма брэнда соусаў «Чумак» і каньякоў маркі «Таврія». Да таго, як Расія ўварвалася ў вобласць, яе называлі украінскай жытніцай. Тут збіралі рэкордныя ўраджаі, а мясцовыя ўлады планавалі развіваць агратурызм. Усё змянілася ў 2022 годзе. Некалькі раёнаў Херсоншчыны захапіла армія РФ. І частка ўрадлівых зямель апынулася пад кантролем расійскай адміністрацыі. Мясцовую сельгаспрадукцыю пачалі экспартаваць у трэція краіны. Улетку таго ж года украінская пракуратура распачала расследаванне датычна вывазу украінскага збожжа з тэрыторыяў, занятых расійскімі войскамі. Придбання товарів з окупованих територій для країн Європейського Союзу є порушенням санкційного режиму, який унеможливлює будь-яку торгівельну діяльність, пов'язану з окупованими територіями. А для держав, які санкції щодо Росії не запровадили, ситуація буде складніша, і вона буде залежати від позиції кожної окремої держави. Журналісти БРЦ атрымалі ад ініцыятывы «Кіборг» інфармацыю з федэральнай дзяржаўнай інфармацыйнай сістэмы «Зерня» з расійскай. Туды таваравытворцы абавязаныя ўносіць звесткі аб сваіх угодах згодна расійскаму заканадаўству. У гэтым масіве дадзеных мы знайшлі звесткі аб пастаўках насення рапсу з акупаванай часткі Херсонскай вобласці ў Беларусь. На рапс, які з'яўляецца асноўнай стратэгічнай алейнай культурай у Беларусі, было аформлена таварна-суправаджальных дакументаў, это скарочана ЗДИС, на 5000 тоннаў. Гаворка ідзе пра тыя пастаўкі, якія атрымалася пацвердзіць дадзенымі на афіцыйным сайце Міністэрства сельскай гаспадаркі Расіі або падчас размоваў з прадстаўнікамі кампаніяў-экспарцёраў. Рапсы и семена подсолнечника мы вывозим, да, как бы. Я имею в виду Херсонский, из Херсонщины, или вы в общем говорите сейчас? Я говорю вообще, как бы, знаете, честно, и Херсонщина для меня, ну, вот вся вот Крым, Херсонщина, да, вот Херсон, что-то Запорожье, я вот ну, основное все равно у меня оттуда, да, есть Таганрог, есть где-то минеральные воды, вот, то есть, ну, как бы Ставропольский край, да, основное все равно, вот, как бы мы вот оттуда, вот, берем. Гэты фрагмент размовы фактычна задокументаванае прызнанне кіраўніка расійскай кампаніі у тым, што яна вывозіць аграрную прадукцыю з акупаваных тэрыторыяў Украіны. А ў наступным фрагменце дырэктар прызнаецца, куды яе пастаўляюць. В основном покупатели у вас откуда? У меня Республика Беларусь. Наш суразмоўца, дырэктар расійскай кампаніі «Торгтрейд» Вадзім Алексеев. Ён ахвотна распавядае пра асаблівасці вядзення бізнесу на Херсоншчыне і скардзіцца на сістэму пропускаў і хабарніцтва на выездзе з вобласці. Военная какая-то, полиция или кто они останавливают машину и требуют документы, они требуют документы на груз и говорят, должен быть пропуск, да? Из бедных белорусов пытаются вытащить последние 2-3 тысячи рублей. Вот. Или остановить эту машину, и вот она стоит и тупит. И просто, как вынуждают его, бедного, идти на какой-то компромисс. Не имея на это полномочий, они все идут, понятно, когда перед тобой 3 мужика с автоматами. Гаварлівасць Алексеева тлумачыцца проста. Ён быў упэўнены, што размаўляе з начальнікам аднаго з дэпартаментаў расійскай адміністрацыі ў Херсонскай вобласці. А на самай справе размаўляў з журналістам БРЦ. Нас зацікавіў Вадзім Алексеев і кампанія «Торгтрейд» пасля таго, як мы прааналізавалі інфармацыю па дадзеных уцечкі сістэмы «Зерня». У 2023 годзе кампанія «Торгтрейд» паставіла 113 партыяў агульнай вагой
усяго 2500 тоннаў насення азімага рапсу, большая частка якіх прызначалася для беларускага ААТ Новоельнинский межрай агроснаб. Прадукцыю грузілі ў пасёлку Севаш і іншых населеных пунктах, якія знаходзяцца на акупаванай частцы Херсонскай вобласці. Як бачыце, дырэктар торгтрейду падчас размовы пацвердзіў і тое, што прадукцыя з непадкантрольных ураду Украіны тэрыторыяў, і тое, што кліенты торгтрейду з Рэспублікі Беларусь. Сувязі кампаніі прывялі нас у Чачэнію. Торгтрейд – маладая кампанія, якой валодае 77-гадовая жыхарка Чачэніі Роза Ахмедовна Малаева. Фірму зарэгістравалі ў 2022 годзе ў Грозным, а ўжо праз год яе выручка павялічылася з 50 тысячаў до 200 мільёнаў расійскіх рублёў. Мы адразу ж выказалі здагадку, што Роза Ахмедовна наўрад ці з'яўляецца рэальнай уласніцай бізнесу. І неўзабаве знайшлі гэтаму пацверджанне. Калі мы патэлефанавалі па адным з нумароў тэлефонаў, якія паводле ўцечак з расійскіх базаў дадзеных належаць Малаевай, нам адказаў мужчына, якога клічуць Тамерлан. Падчас размовы ён прадставіўся так. Вы разговариваете с Тамерланом. Я являюсь хозяином непосредственно всего этого, и Беларуси в том числе. Тамерлан Султанович Беркханов, паводле звестак уцечкі расійскага сервісу дзяржпаслугі, быў прапісаны з Розай Малаевай па адным адрасе ў горадзе Грозным. А ягоная кампанія «Свет паслугаў» зарэгістраваная практычна ў суседнім з торгтрейдам офісе ў будынку на вуліцы Лепедзеўскага горада Грозны. Хто такі гэты Тамерлан? Чаму ён возіць збожжа ў Беларусь з акупаваных тэрыторыяў Украіны? Чаму гэтым займаюцца чачэнцы? Давайте разбираться. На сторонце Беркханова ў LinkedIn пазначана, што ён скончыў Грозненскі нафтавы інстытут імя Мільёншчыкава і працаваў у дэпартаменце фінансаў Грознага, дзе магчыма і аброс уплывовымі сувязямі. У масіве дадзеных уцечкі сістэмы Sirena Travel, дзе захоўваецца інфармацыя аб пассажырах авіякампаніяў і іх страхоўках, мы знайшлі забраніраваныя Тамерланом Беркхановым авиабилеты для Розы Ахмедовны Малаевай і Ісаева Зураба Салаудиновича. І з гэтым Ісаевым у Беркханова шмат агульнага. Яны працавалі ў дэпартаменце фінансаў Грознага і здзейснілі паломніцтва ў Меку. Чаму мы засяроджваемся на гэтай сувязі? А таму што Зураб Ісаев чалец вядомай чачэнскай сям'і Ісаевых. Рамзан Кадыров, кіраўнік Чачэніі, узнагародзіў Зураба Ісаева медалём за заслугі перад Чачэнскай рэспублікай. Прычым Зураб Ісаев не толькі сам відная фігура, але і паходзіць з уплывовага чачэнскага клану. Яго бацька Салаудзін Абубакарович родны брат Элі і Хусейна Ісаевых. Элі Ісаев – это высокапастаўлены расійскі чыноўнік, намеснік кіраўніка федэральнага казначейства Расіі, які пачынаў сваю кар'еру ў Чачэніі ў часы прэзідэнцтва бацькі Рамзана Кадырова Ахмата. Другі брат Хусейн Ісаев загінуў разам з Ахматом Кадыровым падчас выбуху 9 траўня 2004 года на Грозненскім стадыёне «Динамо». Раскрошенный бетон, рваная арматура и 3 пятна крови. Там, где сидели Кадыров, Исаев и генерал Баранов. Вось Зураб на дні памяці Хусейна Ісаева ў 2012 годзе. Ці было знаёмства Тамерлана Беркханова з Зурабам Ісаевым тым самым, што дазволіла зноў створанай кампаніі заняць сваю нішу ў вывазе ўкраінскага збожжа, нам на момант выхаду матэрыялу пацвердзіць не ўдалося. Ісаев на тэлефанаванне журналістаў не адказаў. Мы спыталі ў Тамерлана Беркханова, каму пастаўляе рапс у Беларусі кампанія «Торгтрейд». Мы везем не для продажи, перепродажи. Мы везем к себе на предприятие. Наш завод — это Триал Эксперт. Такая фірма «Триал Эксперт» у Беларусі сапраўды ёсць. Але афіцыйны атрымальнік груза – Новоельнинский межрай агроснаб, у якога, што праўда, той жа адрас вытворчасці, што і ў завода, пра які кажа чачэнец. Пасёлак Новоельня, Чапаева, 21. Мы спыталі дырэктара торгтрейда Вадзіма Алексеева, чаму атрымальнікам указанае нейкае іншае прадпрыемства, калі па факце яны вязуць груз на свой прыватны завод. Ён патлумачыў гэта наступным чынам. Новоельнинский межрай агроснаб, да? Да, это знаете что? Я вам расскажу. Это нет, это сейчас это не фирма, это государственная точка выгрузки экспортируемой продукции. То есть это место, которое определено законодательно Республикой Беларусь, где производится отбор именно семян на наличие подкарантинной продукции. То есть машина туда приехала, и вот там ее смотрят, и потом только как с карантина выпускают. Што ж вядома пра рэальнага пакупніка фірму «Триал», якую назваў чачэнскі дзялок. На афіцыйным сайце кампаніі пазначана, што яна вырабляе раслінны алей. Але ў афіцыйным рэестры уласнікам паказаны не Тамерлан Беркханов, а двое беларусаў. Адзін з іх
былы грузчык Алексей Багуцкі, а вось другі Ігор Якубович. Гэта былы намеснік дырэктара па будаўніцтве ў Еўрагандлі, які ў 2023 годзе займаў такую ж пасаду ў фірме Custom Service. Кіраўнік Custom Service Віталь Сабалеўскі з'яўляецца намеснікам старшыні Асацыяцыі мытных прадстаўнікоў Беларусі. Офіс асацыяцыі знаходзіцца ў тым жа памяшканні, дзе раней быў офіс, павязаны з Віктарам Шэйманам кампаніі Global Custom. Журналістка БРЦ, выкарыстоўваючы правераную легенду, з чыноўніцай патэлефанавала Якубовича, нібыта каб запрасіць яго на канферэнцыю. Сузаснавальнік Trial Expert пацвердзіў, што інтарэсы кампаніі прадстаўляе менавіта Тамерлан Берекхайл. Вы мне сначала, может быть, сейчас предварительно скажите вообще в принципе, возможно это или нет, потому что Тамерлан Султанович сказал, что он готов, и с Вадимом Игоревичем мы разговаривали, он говорит, я там с Таганрога подскочу, мне близко. Нет, так в принципе, если Тамерлан будет, то тогда вот мое присутствие, оно может быть и не очень-то важно, потому что он как раз представляет интересы нашей компании вполне. У дадатак Якубович распавёў аб сваіх планах пашырыць магутнасці па вытворчасці масла. І пра тое, у якія краіны Trial Expert уже его экспортует. Мы хотим мощности увеличить там до 4-5 против того, что есть. Именно мощности прессового хозяйства. Мы возим в разные страны. И в Израиль, и Малайзия, там, да. Так что тут и по Беларуси у нас много покупают. Хорошо, Игорь Матвеевич. Вот у меня еще просто вопрос такой. Есть ли какая-то дилемма или проблема с тем, что это зерно с оккупированных территорий, и это является нарушением международных норм? Вы знаете, по телефону такие вопросы я не хочу обсуждать, уже извините. Таким чынам, у 2023 годзе больш за 2500 тоннаў насення азімгарапсу было адпраўлена з акупаванай Херсонскай вобласці Украіны у Беларусь расійскай кампаніі Торгтрейд з рэгістрацыяй у горадзе Грозны Чачэнскай рэспублікі. І дырэктар кампаніі Вадзім Алексеев і Тамерлан Берекханов, які прадставіўся гаспадаром, пацвярджае, што вывозяць аграпрадукцыю з тэрыторыяў Украіны. Паводле Берекханова, канчатковым пунктам выгрузкі з'яўляецца беларускае прадпрыемства Trial Expert, дзе вырабляюць раслінны алей на вытворчых плошчах Новаельнінскага міжаграснаба, якое знаходзіцца ў працэдуры банкрутства. А ўжо гэты алей, кажа сузаснавальнік кампаніі, адпраўляецца ў Ізраіль і Малайзію. Спасибо, у вас много всего. Гэтае відэо 2015 года. Старшыня расійскага ўраду Дмітрый Мядзведзеў прыехаў у анексаваны Крым і наведаў ялтинскую кандытарскую Трэджуе. Расскажите немножко про бизнес. Гэты бізнес зарэгістравалі за некалькі месяцаў да візіту высокапастаўленага расійскага чыноўніка. Кампаніяй Трэджуе на той момант кіравала Яна Сергеевна Крупко. Вось яна на фота з Мядзведзевым. Крупко – жонка бізнесоўца Антона Ціхамірава, які да 2014 году верыў ва Ўкраіну і ў яе аграрную будучыню, а пасля 2014-го пачаў верыць ужо ў расійскую духоўнасць. Мы все знаем, что Украина – это аграрная страна, и за Украиной, за сельским хозяйством Украины будущее. Российская Федерация – это не только 1/5 суши всей планеты, но это и народ, который живет здесь. Это, наверное, я так думаю, что, наверное, самый духовно наполненный народ. Да анексіі паўвострава Антон Ціхаміраў быў гендырэктарам фірмы, якая так і называлася Ціхаміраў. Яна аказвала паслугі па прыборцы і экспарце збожжавых культур. Мы не понаслышке знаем о тех проблемах, которые есть у наших сельхозпроизводителей. У часы прэзідэнцтва ва ўкраіне Віктара Януковіча кампанія атрымала званне прадпрыемства года 2010, а самога Антона Ціхамірава узнагародзілі ордэнам «Зорка эканомікі Украіны» і ўручылі сертыфікат «Кіраўнік года 2010». У 2014 годзе Ціхаміраў пайшоў на супрацу з расійскай адміністрацыяй у Крыме. Стаў кіраўніком гэтак званага рэспубліканскага прадпрыемства «Крымскі збожжавы элеватар». Потым 2 гады быў дарадцам кіраўніка расійскай адміністрацыі Ялты, а з красавіка 15 года до лістапада 16 з'яўляўся сакратаром ялтинскага мясцовага аддзялення партыі «Адзіная Расія». С 2-летием вхождения Крыма в состав Российской Федерации. Пасля гэтага ўсяго Ціхаміраў ненадоўга стаў чыноўнікам. У 2016 годзе атрымаў пасаду намесніка кіраўніка адміністрацыі гораду, курыраваў пытанні транспарту, сувязі моладзі і спорту. Прапрацаваў каля года. Ва ўкраінскай базе «Міратворац» Ціхаміраў фігуруе як здраднік радзімы, але ў адкрытым спісе асобу, якіх шукаюць украінскія праваахоўнікі, яго няма. Магчыма, гэта зменіцца пасля нашага расследавання, бо Ціхаміраў і чальцы ягонай сям'і маюць непасрэднае дачыненне да вывазу аграпрадукцыі з акупаванай тэрыторыі
тэрыторыі Украіны ў Беларусь. Антон Ціхаміраў з'яўляецца генеральным дырэктарам маскоўскай кампаніі «Агратрейд», якой валодае, верагодна, ягоны бацька Міхаіл Ціхаміраў. У іх была агульная прапіска. Прадпрыемства зарэгістравалі ў лютым 23-го году, а ўжо ў чэрвені яно пачало завозіць насенне рапсу ў Беларусь з Херсонскай вобласці. Паводле звестак з уцечкі ў 2023 годзе фірма аформіла 30 паставак рапсу агульным аб'ёмам больш за 600 тысяч тоннаў. Рапс у Беларусі прызначаўся для Новабелецкага камбінату хлебапрадуктаў і фірмы «Аграпрадукт». Адно з месцаў паходжання прадукцыі указаная Херсонская вобласць, Каланчакская муніцыпальная акруга, сяло Гаўрылаўка, другая, населены пункт, захоплены расійскім войскам. За 2023 год выручка «Агратрейду» склала 163 мільёны расійскіх рублёў, а чысты прыбытак – 7,5 мільёны. Журналіст БРЦ звязаўся з Антонам Ціхаміравым, прадставіўшыся чыноўнікам з Херсонскай вобласці, каб пагаварыць пра пастаўкі збожжа з акупаванай тэрыторыі ў Беларусь. Ён адказваў коротко. Такой опрос. Есть какие-то трудности по вывозу, по контрагентам? Может, с нашей стороны чем-то мы можем помочь? Вот пожелания собираем. Нет, все в порядке. У вас все нормально? Да, спасибо. На вывозе все хорошо, потому что там на блокпосты у нас есть некоторые нюансы. По пропускам все хорошо у вас? Да, все хорошо, спасибо. Да, до свидания. Хорошо. Яшчэ адзін фігурант – кампанія «Велес Агра». Паводле інфармацыі з сістэмы зерня, гэтая фірма аформіла ў 23 годзе дакументы на 53 партыі насення азімага рапсу, агульнай вагой больш за 1000 тонн для беларускіх прадпрыемстваў «Аграпрадукт» і «Аблрапс Аграсервіс». Кіраўніком і адзіным заснавальнікам «Велес Агра» з'яўляецца Сергей Викторович Верхашынскі, грамадзянін Кыргызстану. Пра гэтага чалавека даступная інфармацыя няшмат. З уцечак з расійскай базы вядома, што ў 98 годзе Верхашынскі праходзіў па крымінальнай справе ў Алапаевскім аддзяленні міліцыі Расіі аб рабаўніцтве, а таксама, што ў 19 годзе ён з'яўляўся ўладальнікам аўтамабіля ВАЗ-2110. Датэлефанавацца па кантактным нумары «Велес Агра» у нас не атрымалася. Дырэктар кампаніі канкурэнта «Велес Агра», наш першы фігурант, фірма «Торгтрейд», не стаў пярэчыць, калі суразмоўца акрэсліў працу «Велес Агра» як дзейнасць звычайных перакупаў. Вывозяць з Херсоншчыны рапс не толькі расійскія кампаніі, але і індывідуальныя прадпрымальнікі. У 23 годзе беларускі Новабелецкі камбінат хлебапрадуктаў аформіў 9 партыяў насення рапсу агульнай вагой амаль 300 тонн ад ІП Лук'янчынкі Алексея Юрьевича з Барнаула, Россия. Усе партыі былі сфармаваныя ў красавіку 23 году ў пасёлку Новатроицкая Херсонскай вобласці. Лук'янчынка, як і Верхашынскі, таксама прыцягваў да сябе ўвагу праваахоўчых органаў Расіі. Нецэнзурна лаяўся ў грамадскім месцы. У 2017 і 2018 годах у дачыненні да яго была распачатая выканаўчая вытворчасць у Траецкім раёне Алтайскага краю. А ў 22 годзе Алексей Лук'янчынка заняўся гандлем збожжам у анексаваным Крыме. У дэкларацыі аб адпаведнасці на рапс за 2022 год месцам ажыццяўлення дзейнасці ІП Лук'янчынка пазначана крымскае сяло Михайлаўка. Збожжавы бізнес Лук'янчынкі праіснаваў нядоўга. У канцы 23 году Алексей закрыў ІП, а ў пачатку 24 за ўнясенне недакладных звестак з рэестру юрасобаў і выключылі яго кампанію «Агратрансресурс». Паразмаўляць з Алексеем Лук'янчынкам журналістаў не атрымалася. Ніводзін з 10 звязаных з ягоным імем тэлефонных нумароў на час падрыхтоўкі матэрыялу не быў дзейным. А цяпер яшчэ адзін вельмі важны момант. Мяркуючы паводле дэкларацыяў на пастаўкі прадукцыі, якія ёсць у распараджэнні БРЦ, кошты на рапс, які ўвозілі ў Беларусь з акупаваных тэрыторый Украіны, былі істотна ніжэйшыя за рынкавыя. Напрыклад, у «Велес Агра» кошт за тону ў жніўні 23 году быў $330-350 з улікам лагістыкі. Кошт перавозкі, як нам распавялі ў некалькіх транспартных кампаніях, складае блізу $22 за тону, то бок нязначную частку ад гэтага кошту. У той жа час кошты на рапс на той момант былі значна вышэйшыя – 450-480 евро за тону. Несуразмерна нізкі закупачны кошт непасрэднага фермера можа апраўдаць выдаткі на складаную лагістыку да Беларусі – 2000 кіламетраў аўтатранспартам. Са слоў прадстаўніка адной з лагістычных кампаній у Польшчы, з якім БРЦ паразмаўляў на умовах ананімнасці, такі кошт выгадны для пастаўшчыка, але не для вытворцы, не для фермера. Якщо я беру фермера, це недоцільно, це незрозуміло. Не буде фермер продавати по такій ціні. Якщо ми кажемо ринкові відносини. Якщо вони не ринкові, а якісь інші,
то вже ж це буде ось, ну, приїхали, віджали, чи сказали, ти взагалі його не продаш, якщо там, чи ми в тебе заберемо, чи заберемо за безцінь. Що відбувається на окупованих територіях, ми з вами, ну, не знаємо. Там просто як це, безпреділ. Тое, што на мясцовых фермераў у акупаванай Херсоншчыне аказваецца ціск, пацвярджаецца гісторыя украінскай фермерскай гаспадаркі «Світанак», створанай яшчэ ў 97 годзе. Яе кіраўнік і адзін з заснавальнікаў Сергей Максименко пасля пачатку вайны на ўсходзе ўкраіны ў 2014 годзе займаўся валанцёрскай дзейнасцю, а падчас поўнамаштабнага ўварвання раздаваў жыхарам Новатроіцку малако са сваёй фермы. У красавіку 22 году бізнесоўцу ягонага сына ўзялі ў палон расійскія вайскоўцы. Вось што распавяла журналістам БРЦ знаёмая Сергея Максименкі. Ён трапіў у палон падчас акупацыі, шмат дзён там правёў, выйшаў пасля катаванняў вельмі змучаны. З яе словаў, пасля вызвалення фермера не выпусцілі з акупаванай тэрыторыі, і ён вырашыў супрацоўнічаць з расійскай уладай. Згодна з атрыманымі дакументамі, у фермерскай гаспадарцы «Світанак» набываў прадукцыю наш першы фігурант з чачэнскімі слядамі кампанія «Торгтрейд». Але на момант іх здзелкі фермерская гаспадарка «Світанак» была ўжо зарэгістраваная паводле расійскага заканадаўства. Херсонская вобласць, Генічаск, пасёлак гарадскога тыпу Сівашская, дом 42. Звязацца з Сергеем Максименкам, які, як пазначана ў выпісцы, стаў грамадзянінам Расіі, нам, на жаль, не ўдалося. І так, падсумуем. Журналістам БРЦ ўдалося даказаць, што сельгаспрадукцыя з акупаванай тэрыторыі Херсонскай вобласці Украіны ў 2023 годзе экспартавалася ў Беларусь. Кампаніі, якія займаюцца пастаўкамі, або звязаныя з былымі чыноўнікамі з уплывовымі сувязямі, або зарэгістраваныя на ноунеймаў, за якімі, верагодна, таксама стаяць невыпадковыя людзі. Як вынікае з вывучаных нами дакументаў, фермеры прадаюць зерне па коштах ніжэй за рынкавыя. Частку збожжавых і алейных у Расіі купілі краіны Балтыі, Грэцыя, Бельгія і некаторыя іншыя дзяржавы-члены Еўразвязу. Паводле Еўрастату ў 23 годзе Еўразвяз імпартаваў з Расіі гэтую прадукцыю на больш чым 5 мільёнаў еўра. На сёння ў нас усё. Калі ласка, паставце лайкі і падпішыцеся, калі гэта бяспечна для вас. І шчыра дзякуй нашым патронам, якія дапамагаюць нам у падрыхтоўцы расследаванняў. З вами быў Станіслав Вашкевіч. До сустрэчы.